Михайлович Поздняк. Вельмі добра, што мы тут сабраліся ў гэты дзень і што нас шмат. Таму што нацыя, якая забывае сваіх герояў, яна забывае сябе. Вось мы сведчым, што наша нацыя сябе ніколі не забудзе. У любых умовах заўсёды трэба памятаць тых, хто аддаў свае жыцці за нас усіх, каб мы жылі, каб жыва наша бацькаўшчына і наша культура. Такі быў Юрка Моніч, такі быў Кастусь Каліноўскі, такі быў Езавітаў, дзесяткі такіх людзей. Я трошки пра Юрку Моніча скажу больш. Юрка Моніч удзельнічаў у слуцкім збройным чыне. Ён ваяваў у аддзеле Семенюка, вядомы аддзел. Потым, калі баяры дышлі за рэчку Лань, яны не ўсе засталіся на тэрыторыі Польшчы. 400 чалавек спецыяльна засталіся ў Беларусі, каб праводзіць партызанскую барацьбу з бальшавікамі. І сярод іх быў Юрка Моніч. Ён найбольш доўга змагаўся. Ён змагаўся з 20 па 24 год. Нічога не маглі маскалі з ім зрабіць. Ён быў смелы, ён быў разумны, ён быў перакананы і ён карыстаўся велізарнейшай падтрымкай сялянства. Велізарнейшай падтрымкай. І вось некалькі дэталяў я вам раскажу, як супраць яго дзейнічалі расійскія бальшавікі. Цяжка нават у гэта паверыць. Для таго, каб пранікнуць да яго ў асяроддзе, яны прыдумалі такі спосаб. Двух энкавадзістаў сабралася і між сабой учынілі сварку. І адзін забіў другога. Прытым той, хто забіў, ён ведаў, што ён павінен яго забіць, каб зрабіць сабе алібі, увайсці ў давер да беларускіх партызанаў і пранікнуць да Моніча. Значыць, тут звярніце ўвагу. Той, кого забілі, гэта не ведаў, што его забіць. Для расейцаў не мае ніякае значэнне жыццё чалавека. Абсалютна. Тыя, якія для іх служаць, стукачы, гэбісты, яны выконваюць мокрую справу і потым іх расстрэльваюць таксама. Для іх гэта жыццё чалавека не мае ніякага значэння. Вось гэта мы павінны ведаць, бо на вялікі жаль, на захадзе гэтага не ведаюць. Яны гэтага не разумеюць. Яны жылі ў другіх умовах і жывуць у іншых умовах. А мы павінны разумець, што за вораг перад намі. Дык вось, Юрка Моніч быў такі чалавек, які жыў у велізарным даверы беларусаў. Спецыяльна з Масквы прыслалі цэлую каманду НКВД, сотні чалавек, і яны распрацоўвалі план, як знішчыць Юрку Моніча. Ім удалося знайсці злачынца, які выдаў, дзе ён начуе. І вось яны акружылі тую вёску трымя шарэнгамі. Звычайна у тактыцы ваеннай дзве шарэнгі робіцца. Юрка Моніч ішоў на пралом. Яны па ім стралялі. Калі дзесяткі кулю всадзілі ў яго сэрца, ён прайшоў у яго цела. Ён прайшоў адзін круг, прайшоў другі круг і не ведаў, што ёсць трэці. І на трэцім кругу яго застрэлілі. Вось які быў гэта моцны, магутны чалавек. Але я хочу сказаць другое, што мала хто ведае. 20-е гады, 30-е гады ваявала ўся Беларусь, асабліва Магілёўшчына і асабліва Меншчына і Віцебшчына. Сяляне не падпарадкоўваліся калгасам. Былі дзесяткі, сотні групаў партызанскіх. Выстрэлівалі гэтых бальшавікоў. Яны, акрамя горада, нікуды не маглі нос сунуць, хіба толькі калі каманда ў 100-200 чалавек. І гэтага мы не ведаем, таму што бальшавікі ўсё гэта засекрэцілі. Вот уся гэта справа, яна ў архівах НКВД. Гэта ўсё ёсць. У Беларусі на 10-мільённую нацыю знішчылі, па маіх падліках, 1 800 000 людзей. Па падліках іншых, якія, дарэчы, звязаны з ГБ, але яны займаюцца гэтым, 1 600 000.
Но важно тое, што курапаты паказалі, я гэтым займаўся. Больш мільёна, 1,5 мільёна людзей знішчана было беларусаў. І каго ў асноўным знішчалі? У магілах курапацкіх. Каго я знайшоў? Селяне. Бедныя селяне. У хадаках, у бахілах з гэтых шын аўтамабільных. Вось гэтую беднату выбівалі. А чаму выбівалі? Таму што яны змагаліся супраць бальшавікоў. Яны змагаліся. І вось здарылася такая сітуацыя. Выпадкова адзін архіў аказаўся ў абласным архіве, не ў КГБ. Нейкі бюракрат памыліўся. І гэты архіў знайшоў Міхась Чарняўскі. І ён напісаў кнігу пра каго? Пра Лапіцкага. Вячеслав Лапіцкі. Гэта чалавек, які ў Намнядзельшчыне, яшчэ будучы ў школе, арганізаваў групу моладзі, яны змагаліся супроць бальшавікоў, іх усіх расстралялі, знішчылі. І калі Лапіцкага судзілі, яму было 22 гады, яму сказалі: адмоўся ад сваіх ідэй, і будзе жыць. І ён не зрабіў гэта. Ён сказаў: не, я за Беларусь змагаўся і за Беларусь гатовы памерці. Яго расстралялі. Яго расстралялі ў тым месцы, дзе мы ведаем, дзе яго расстралялі. І калі яшчэ жыў Міхась Чарняўскі, туды шматтонны камень прыцягнулі, выпісалі, напісалі яго імя. І кожны год туды прыходзілі беларусы, каб памятаць гэтага чалавека. Што зрабілі з гэтым каменем пры лукашыстах, можа, вы ўжо ведаеце? Прыгналі тэхніку, вялікія краны, 10-тонны камень паднялі і знішчылі. Яны змагаюцца нават з каменнямі, яны змагаюцца з нашай памяццю. Яны хочуць знішчыць нашу памяць, тады мы ніхто, тады можна нам любую лапшу на вушы вечаць, гаварыць, зачем этот беларускі язык. А галоўная іхная дактрына: там, дзе рускі язык, там рускі штык. Ну, это ж Путін сказаў. Яны ж прынялі гэта ў сваёй думе, гэтую дактрыну. Вось гэтыя людзі простыя сяляне. Юрка Моніш такі не адзін быў, такіх шмат было людзей. Скрыюць архівы, будзе ведаць. Яны змагаліся супроць гэтага, аддавалі свае жыцці. І мы абавязаны, мы павінны помніць гэты подзвіг, помніць гэтых людзей, бо толькі на іх мы існуем. Яны захавалі наш гонар. І ў канцы я скажу вось што. Цяпер у Беларусі адбываецца геноцид. Самы сапраўдны. Як мы яго называем, гібридны, таму што не расстрэльваюць, як пры Сталіне. Знішчаюць другімі метадамі. Знішчаюць усё. Усё, што беларускае. І вось зараз, тут, у эміграцыі, я прапаную думаць, уступіцца за нашу бацькаўшчыну. Сярод нашых нацыянальных суполак, рухаў былі розныя супярэчнасці. Яны засталіся ў гісторыі. Але майце на ўвазе, гісторыю мы не зменім. Гісторыя засталася, а мы жывем у сучаснасці. І зараз небяспека, каб не знішчылі ўсю нашу бацькаўшчыну і культуру. Таму я прапаную все арганізацыі нацыянальнага кшталту, якія ёсць, усе людзі індывідуальна, нам трэба зараз падтрымліваць кантакты, салідарныя, кантактавацца, нам трэба рабіць супольную асамблею нацыянальных рухаў. Не зважаючы на то, што некалі было, таму што загінем усе, калі мы не будзем стаяць за нашу нацыю, за нашу свабоду. Тое, што мы бачым зараз, это так званая проксі, так званая апозіцыя, гэта поўны правал, мы гэта бачым. І для таго, каб захаваць бацькаўшчыну, трэба людзі, якія, як Юрка Моніч, клалі свае сэрцы, сваё жыццё дзеля сваёй бацькаўшчыны. Такія людзі ёсць. І тут гэтыя людзі, якія стаяць, они не выпадкова сюды прыйшлі. Таму слухайце, давайте так, абмяняйцеся тэлефонамі, падтрымлівайце кантакты. Мы павінны збірацца на сходы. Нацыянальныя рухі, все арганізацыі нацыянальнага кшталту павінны аб'ядноўвацца і дзейнічаць разам. Гэта не значыць, што павінна быць адна нейкая арганізацыя, нехта там не. Не, мы павінны каардынавацца, каб наш нацыянальны рух узмацняўся. Нас тут вельмі шмат і ў Варшаве,
і в Європі, і у Штатах. У цілому більше мільйона білорусів виїхало. Тому зараз настав такий час, що ніхто не вирятує нашу Білорусь, окромя білорусів. Давайте про это думать, давайте контактоваться, давайте собираться. У нас есть Вольная Беларусь, есть организации у Владивостоку, там, у Гданьску, там, у Торонто, до речі, у Чехії. Это мало. Треба, повторяю, вже третій раз треба всім білорусам координуватися, солідаризуватися. І відповідні моменти ми повинні збиратися, виясняти головне питання, які стоять перед нами. Заховати нашу державу, нашу мову і нашу свободу. Ось гэта галоўныя каштоўнасці, які об'єднають нас усіх. Нас усіх. Гэта усім нам, білорусам, обходить. І ми зараз бачимо, яка відбувається плинь. Виростає національна свідомість, виростає повага до мови. Ёсть это все. Давайте на гэтым постановим, что мы повинны быть разом все национальные силы. Тогда мы переможем. Иначе нами будут керовать люди, які ніякого дочинення не мають ні до Білорусі, ні до свободи, що ми і назираємо, на жаль. Так от, є у нас сила, є у нас люди, є у нас можливості, і не тільки тут за межою, але й в Білорусі. Я не буду шмат що говорити, тому що це нельзя. Але там так само узмацняється білоруська сила. Ще трошки, і усе пойде так, як ми хочемо. Не буде гэтий довго режим, не буде довго гэтий Путін. Маємо терпіння, маємо дух, маємо можливість змагатися. Живе Білорусь! Живе! Як живе Польща! Як живе Польща! Поляки у 21 году выступили с инициативой, подтримали белорусскую инициативу, назвали это «Рондо вольной Беларуси». Одноголосно у президента Варшавы что-то было принято это решение. Это великая подяка для поляков, что они разумеют наши потребы и допомагають нам. Бо найбільше, повинен сказати, найбільше Польща є прихильна для Білорусі. Тому як живе Польща, живе Білорусь і слава Україні! Героям слава!